Мы сіла, моц, мы грамада. Народ цячэ, нібы вада, сабраная з адвечных рэк, і ў кожнай кроплі чалавек. І ў кожным свеціцца любоў да родных, блізкіх, да сяброў сваіх і нават да чужых, да ўсіх, да ўсіх, да ўсіх, да ўсіх. Я ўжо нікога з іх не страчу, ніколі на шляху сваім, бо ў кожным я нарэшце ўбачыў, што Беларусь перадусім. І я стаю прад ёй і плачу. Я насамрэч плакаў, стоячы на ўзвышшы, там каля стэлы, пад якой раздзялося бел-чырвона-белае мора беларускай свабоды. І я не стрымаўся. Слёзы самі выціснуліся праз тое, што я дажыў да гэтага, што я гэтага дачакаўся. Не трэба зараз нам спыняцца. Не трэба ўводзіць мора ў берагі. Трэба стаяць і змагацца за нашу будучыню, плыць па гэтым моры, плыць і плыць, і не слухаць тых, хто кажа, што безнадзейна не даплывеце, не слухаць тых, хто палохае, хто прыходзіць на заводы і кажа: «Вы будзе галадаць», хто ківае на войска: «Яны ў вас тут скруцяць у бара». Ніхто нас ужо не скруціць. Мы Беларусь, якая прагне свабоды. Мы пражылі вякі. Я вось адчуваю гэта. У гэтыя дні мы пражылі вякі. І ўсе продкі, якія, яшчэ не ведаючы, што мы з'явімся ў гэтым свеце, ужо за нас змагаліся пад Грунвальдам і пад Воршай. Яны ў нас верылі, што час беларускі настане і ніколі ўжо не спыніцца. Яны сваю справу зрабілі. Цяпер зрабіць сваю справу нам, каб гэтак сама, як мы сёння, азіраючыся назад, кажам нашым продкам дзякуй, нашы нашчадкі сказалі нам: «Дзякуй, што вы былі і што вы гэта зрабілі». Жывую нашу прыгожую, узнёслую Беларусь.